Бацькаўшчына. Дагарэў за брамай небакрай. Месяц паміж воблачкаў плыве. Выйду зноў, як у мінулы май. Басанож прайдуся па траве. Дымная, сцюдзёная раса. Цёмныя ў траве ад ног сляды. А такога рослага аўса я не бачыў доўгія гады. Бач, хмызы спляліся, як павець, светлякі мігцяць, гараць святлей. Перад тым, як звонка ў лозах пець, прачышчае горла салавей. Лашчыцца трава да босых ног. З дальніх паплавоў плыве ракой ледзь прыкметны сумны халадок, подых юні ходзячай маёй. Паімчаць за ёю наўздагон, хоць і схопіш, усё адно падман. Дзе каханне тых мінулых дзён, весніх паркаў бэзавы туман, нават шкадаванне, дзе яно? Зноў вясна, і жаль знікае зноў. Так губляюць пах перад вясной сохлыя сцябліны палыноў. Ціха цмокае ў сне рака. О, як добра, як прыгожа жыць! Раска, як русалчына луска, на вадзе ад месяца гарыць. А вакол травіцы роснай рай і бярозак белая сям'я. Мой чароўны беларускі край, бацькаўшчына светлая мая.